Беларускі філіял расійскай швейнай кампаніі БТК Груп у Берасці рыхтуецца прыняць дэлегацыю на чале з Лукашэнкам, паведаміла надзейная крыніца Белсату. БТК – асаблівая швейная фабрыка, дзе апроч спецыяльнага і спартовага адзення шыюць вайсковае на патрэбы расійскага акупацыйнага войска. Пра гэтую і іншыя вытворчасці, што абслугоўваюць крамлёўскі ваенпрам, распавядзе Юлія Цяльпук. Лукашенко наведае беларускі электралямпавы завод у Берасці, а другім пунктам швейную вытворчасць, якая абшывае расійскую армію. Крыніца Белсату распавяла, як працаўнікоў берасцейскага філіялу БТК Груп рыхтуюць да візіту. Загадалі ўсім апрануць чыстыя белыя кашулі, не падыходзіць да вокнаў, бо звонку працуюць снайперы. З кожным працаўніком правялі сумоўе, далі інструкцыі, што казаць на выпадак, калі Александр Лукашенко ці іншыя высокія асобы стануць задаваць пытанні. У цэху за швейнымі машынамі будуць тыя, хто шые найхутчэй і памагатыя, ну і будуць клянчыць у Лукашэнкі грошы. Летась у лістападзе ў праграме «Тыдзень» мы паказалі узор адной з мадэляў пашытага там адзення. Філіял выпускаў амаль 64 тысячы вырабаў на год. Штат налічваў 401 асобу, а заробкі даходзілі да 7 тысячаў рублёў. Цяпер з кадрамі праблемы, кажа нашая крыніца, а заробкі ўпалі да ўзроўню 2 тысячаў. Абслугоўванне расійскай вайны ў беларускай прамысловасці стала рутынавым і за яго перасталі даплочваць. Але расце спіс прадукцыі айчыннай вытворчасці, якую расейцы выкарыстоўваюць на вайне в Украине. Речь идет, например, о артиллерийских снарядах калибра 152 мм, об реактивных снарядах калибра 122 мм, БПЛА, РЭП, шасси МЗКТ, которое поставляет МЗКТ и на которое потом устанавливаются Искандеры, С-300. Например, прицелы, то есть для модернизации бронетанковой техники. И чипы, которые производит Интеграл, а также станки, оборудование, которое производит предприятие Планар. Кремль фінансуе мадэрнізацыю існых і стварэнне новых вытворчасцяў, аналагаў якім у Расіі няма. У 2027 годзе яны маюць працаваць на поўную магутнасць. То, что очень хочет Лукашенко, это именно мы говорим в контексте Китая, Пакистана, Ирана, это локализация производства, то есть полная локализация производства на территории Республики Беларусь. Сейчас она составляет где-то 60-70%, некоторым позициям чуть больше. Лукашенко хочет, чтобы производилось все полностью, был полностью такой замкнутый цикл производства на территории Беларуси. Намаганнямі ініцыятывы Белпол і беларускага расследавальніцкага цэнтру пад заходнія санкцыі трапіў шэраг такіх прадпрыемстваў, як Інтэграл і Планар, сярод кандыдатаў пад абмежаванне і БКК Груп. Юлія Цяльпук, Белсат. Сустрэча з Сі Цзіньпінам, якую прапаганда назвала сямейнаю, пасля прапанова паставіць у Менску помнік старшыню КНР, сёння прыём парламенцкай дэлегацыі з Паднябеснай. Для Кітайскай Народнай Рэспублікі мы можам зрабіць усё, заявіў на сустрэчы Александр Лукашенко. Што такое гэтае ўсё і што за гэтае ўсё ён спадзяецца атрымаць узамен? Александр Лукашенко сустрэў парламенцкую дэлегацыю з Кітаю. Яе ачоліў Чан Цін-Уэй, намеснік старшыні усекітайскага сходу народных прадстаўнікоў. Я перенес все свои мероприятия на конец дня на полигонах для того, чтобы встретиться с нашими давними друзьями. Літаральна 10 дзён таму ён сам пабываў з візітам у Паднябеснай, дзе сустрэўся з Сі Цзіньпінам. Прапаганда назвала гэта сямейнай сяброўскай сустрэчай. Все прошло как нельзя лучше. Праз некалькі дзён у Менску адкрывалі нацыянальны стадыён, пабудаваны на кітайскія грошы. Впору бы здесь поставить памятник моему другу Си Цзиньпину. А сёння Лукашенко заяўляе, что мы готовы сделать все для Китайской Народной Республики, что в ее интересах на нашей территории, на территории Беларуси, которая находится в центре Европы. Летась таваразварот паміж Беларусю і Кітаем склаў больш за 8,5 мільярда долараў. З году ў год гэтыя лічбы растуць, але разам з імі расце і адмоўнае сальда. Менск значна больш купляе ў Пекіну, чым прадае туды тавараў і паслуг. Чым жа Кітай перадусім цікавы Лукашэнку? Лукашенко чакае, што Кітай будзе той сілай, якая будзе ўраўнаважваць уплывы Расіі на ідэалагічным палітычным узроўні, ну і таксама будзе гарантаваць
нейкія пытанні бяспекі. Але чым Пекіну выгаднае такое партнёрства з Лукашэнкам з улікам закрытых еўрапейскіх межаў? Беларусь становіцца не толькі нейкім геаграфічным абшарам, нейкім калідорам для транзіту тавараў, а становіцца месцам стратэгічнай прысутнасці Китая у Еўропе. Бо эвалюцыя вось такой і дынаміка кітайскай прысутнасці ў свеце, яна вельмі відавочная. Летась у ліпені кітайскія вайскоўцы удзельнічалі ў вучэннях «Атакуючы сокал» у Берасцейскай вобласці. Упершыню ў гісторыі так далёка на захад. Алесь Яшчанка, Белсат. Міністэрства адукацыі патлумачыла, якім чынам будуць дзеяць змены ў кодексе, што забараняюць навучэнне ў замежных установах адукацыі для тых, хто жыве па-за тэрыторыяй нашай краіны. Паводле ведомства, з захада закране выключна школьнікаў у Беларусі. Калі ж дзіця зарэгістраванае ў краіне, але часова жыве па-за яе межамі, то яго не абавязваюць атрымліваць сярэднюю адукацыю ў беларускіх школах. І бацькам няма патрэбы падаваць ва ўстановы адукацыі якія-кольвек пацвярджальныя дакументы. Новая норма мае на мэце не дапусціць дыстанцыйнага навучання ў школах іншых краінаў тых дзяцей, якія застаюцца на радзіме, бо ў замежных школах, маўляў, не выкладаюць беларускай мовы, літаратуры, гісторыі і геаграфіі Беларусі. Застаемся ў тэме адукацыі, іспыты завершаныя і вынікі атрыманыя. Прыёмная кампанія наперадзе, але на адзін вечар пра яе можна забыцца. У краіне сёння праходзяць выпускныя вечары, рыхтаваліся да іх не толькі школьнікі і іхныя бацькі ды настаўнікі, шмат увагі падзеі надаюць і чыноўнікі, а таксама сілавікі з ідэолагамі. Працягне тэму Ірына Драфійчук. Пачастункі, салюты, канцэрты. Выпускнікі развітваюцца са школаю не толькі вечарынамі ў навучальных установах, але і на гарадскіх пляцоўках. Улады ўзмацнілі кантроль на час святаў. У школах дзяжурыць міліцыя, а на прылеглых тэрыторыях групы хуткага рэагавання. Арганізавалі і суправаджэнне да месца правядзення агульнагарадскіх святаў ды назад да школы. В месте проведения мероприятий будут предусмотрены режимные территории, на которых будут находиться выпускники, а также лица их сопровождающих. Уважліва сочыць за арганізацыяй святаў развітання са школаю і Міністэрства адукацыі. Ведомства падрыхтавала рэкамендацыі, як правесці выпускныя на тэрыторыі школы сіламі выпускнікоў, настаўнікаў і бацькоў. Это как раз те мероприятия, когда ребята могут в творческой форме сказать спасибо друг другу, педагогам, родному учреждению, руководству учреждения, руководству города, руководству страны. Мінулымі гадамі дзяржава ўмешвалася ў выпускныя пераважна абмежаваннем на продаж алкаголю. Заціскаць імпрэзы ў ідэалагічныя рамкі пачалі летась, пасля таго, як Лукашенко раскрытыкаваў шык, з якім святкуюць развітанне са школаю. Лімузіны, рэстараны і забаўляльныя шоу. Это должен быть праздник, куда идут девушка, парень, за руки взявшись, компанией, коллективом, попляшут, потанцуют и встретят рассвет. Пасля гэтага адмысловым загадам Міністэрства адукацыі забараніла не толькі праводзіць выпускныя па-за школай, але і запрашаць артыстаў ці дыджэяў. Сёлета ж для імпрэзаў склалі вывераны плейліст, у які залучылі правераныя, а таксама цытата творы патрыятычнай скіраванасці. У сцэнарах выпускных вечароў абавязкова маюць прагучаць тэмы прызначанага ўладамі года добраўпарадкавання і 80-годдзя перамогі. Я думаю, что будут они это обязательно выполнять, потому что сейчас такой страх, знаете, везде, и не секрет, что в каждом коллективе кто-то может что-то рассказать кому-то, поэтому я думаю, что будут исполнять это 100%. Але наколькі дзецям цікавыя прасякнутыя ідэалогіяй святы? Часть детей просто не идут в школу. Есть некоторые, 2 выпускных отмечают в положенный день в школе, потому что запрещено ж не в школе, а в любой другой день родители делают для них настоящий праздник. Атэстаты аб агульнай сярэдняй адукацыі сёлета атрымліваюць каля 56,5 тысячаў выпускнікоў. Гэта на 1500 больш, як летась. До 17 ліпеня ахвотныя маюць час, каб падаць дакументы ў вышэйшыя навучальныя установы. Ірына Драфійчук, Белсат.